Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Інна Падрэцкая. Пасеўная кампанія ў паўночным рэгіёне на завяршальным этапе. Своечасова правесці вясенне-палявыя работы хлебаробам дапамагаюць звыш 500 чалавек з арганізацый вобласці і 2,5 сотні навучэнцаў-практыкантаў з профільных устаноў адукацыі. Навучэнец гарадоцкага дзяржаўнага аграрна-тэхнічнага каледжа Дмітрый Собаль умела кіруе трактарам з агрэгатам. Ён загружае насеннем сеялку. Задача не складаная, але вельмі адказная. Чацвёртакурснік праходзіць пераддыпломную практыку ў сельгаспрадпрыемстве Ліпаўцы. Руль магутнай машыны даверылі амаль адразу. У хлопца адпаведнае пасведчанне кіроўцы. Работаю я на тракторе 1523 с загрузчиком сеялки. Сейчас я загружаю сеялку с ЗТМ. Права я получил год назад, и мне не было сложности, не составляло сложности сесть на этот трактор и агрегат. Маладая гвардыя працуе і ў палях, і ў майстэрнях прадпрыемстваў. Свой уклад у агульную справу уносіць і Максім Адамовіч з Віцебскага дзяржаўнага прафесійна-тэхнічнага каледжа сельскагаспадарчай вытворчасці. Разам са спецыялістамі практыкант рамантуе тэхніку. Сочыць, каб машыны маглі без перабою працаваць у полі. Учусь на 3-м курсе, на практике сейчас в Липовцах занимаемся. Под присмотром специалистов меняем расходники, фильтра, масла, обслуживаем трактора, которые ездят сейчас на полях. То есть по сварочной помогаем плуги, культиваторы, селки варим, если надо, и выезжаем на поля. Сёння ў Ліпаўцах побач з вопытнымі механізатарамі працуюць каля 20 навучэнцаў каледжа. І робяць гэта на роўных з аграрыямі. Выконваюць работы ўсяго тэхналагічнага ланцужку. І сеюць, і ўносяць мінеральныя тукі. Практикант мне, Димка, помогает в основном заездом этой агрегата сельхозтехники. Это получается с выездом и заездом. Регулирует мне, чтобы я не свалился с этой телеги. И обслуживание сельхозтехники названием «Роса». Как бы легче намного стало. И, надо учить. Опыта еще, конечно, нету, но сила добьется в дальнейшем. Менавіта падчас практыкі многія навучэнцы каледжаў фактычна робяць свае першыя крокі ў прафесію, бо могуць паглядзець, што яна ўяўляе сабой знутры і паспрабаваць сябе ў абранай ролі. Нярэдка ў выніку у маладых хлопцаў з'яўляецца жаданне прыйсці працаваць менавіта ў гэту гаспадарку ўжо пасля заканчэння навучальнай установы. Ліпаўцы стануць першым рабочым месцам для Віктара Еўдакімова, выпускніка Віцебскага дзяржаўнага прафесійна-тэхнічнага каледжа сельскагаспадарчай вытворчасці. Будучы механізатар ужо добра кіруе трактарам. На прадпрыемстве яму даручылі асобую місію – займаецца баранаваннем шматгадовых траў. Мы сдавали на временные права на трактор. И с 8 и до 17 июня будет временные права. Потом надо будет уже постоянно делать. До этого ездили же на МАЗе, сдавали вождение, тренировались по городу, ездили. И естественно, за трактор это было не очень сложно. Учиться мне осталось, получается, до июля месяца. Потом у нас отработка. Буду проходить здесь же, в Липовцах. Потому что коллектив здесь хорош, все помогают друг другу. Обращаться к любому можно, любой поможет. Кантралююць працу маладых памочнікаў майстры каледжаў. Яны рэгулярна аб'язджаюць гаспадаркі, каб праверыць, як навучэнцы спраўляюцца з практыкай. На производственную практику во время посевной кампании у нас отправлено 2 группы, это 52 человека, 15 из них работают в Липовцах, остальные в хозяйствах, в основном в хозяйствах района Витебского. Ребята перед началом производственной практики сдали на временное удостоверение, многие имеют временное удостоверение тракториста, поэтому по приходу в хозяйство некоторые получили технику и работают на технике. Во время производственной практики мы, мастера производственного обучения, проверяем работу ребят в хозяйствах, проверяем, как они прошли инструктажи по технике безопасности, за кем закреплены,
точнее, кто за ними закреплен наставниками. Ну и какую работу выполняют. Ездим по хозяйству и проверяем. Практыканты ні ў чым не саступаюць дасведчаным аграрыям. Як і хлебаробы, навучэнцы будуць узнагароджаны за сваю працу рублём. Практыка аплочваемая. З самай раніцы да позняга вечара разам яны робяць усё магчымае, каб правесці пасяўную кампанію ў тэрмін. Практиканты, которые у нас работают, они работают наряду с опытными работниками. Также их рабочий день, как и у других работников, которые заняты на весенне-полевых работах, начинается в 6 часов утра, заканчивается в 8 часов вечера. Порой бывает, что и без выходных выходит. Ярового сева сельскохозяйственных культур в унитарном предприятии Липовцы в 2021 году запланировано 1600 посеять яровых, зерновых и зернобобовых культур, 1600 гектар кукурузы, а также под весно-вспашку 3500 гектар. Падчас пасяўной аграрыям паўночнага рэгіёну неабходна засеяць 1000 гектараў плошчаў, адведзеных пад сельскагаспадарчыя культуры. Зрабіць гэта своечасова дапамагаюць дадатковыя кадры, спецыялісты з арганізацый вобласці і навучэнцы з профільных устаноў адукацыі. У будучых аграрыяў пачынаецца вытворчая практыка. Ідэю увязаць практычнае навучанне з асноўнымі работамі ў полі ў свой час прапанаваў кіраўнік вобласці Мікалай Шарснёў. Такі метад стаў карысным для ўсіх. У хлебаробаў з'явілася падмога, а ў патэнцыйных работнікаў магчымасць набрацца вопыту і зарабіць грошай. Дополнительно привлечено порядка 650 механизаторов из организаций области, из организаций районов. Дополнительно они привлечены для работы в сельхозорганизации. 150 единиц техники. Уже не первый год нам оказывают помощь и поддержку профессиональные учреждения образования. Да пасяўной у Віцебскай вобласці сёлета прыступілі пазней, чым у мінулым годзе. Паўплывала марозная зіма і зацяжная вясна. Як толькі тэхніка выйшла ў поле, аграрыі паставілі сабе галоўную задачу – пасеяць хутка і якасна. Дарэчы, усяго на вясенне-палявых работах задзейнічана звыш 5000 чалавек. У цэлым пад будучы ўраджай у рэгіёне адведзена каля 150 000 гектараў пад збожжавыя і зернебабовыя культуры. На паўсотні менш налічваюць плошчы пад кукурузу і амаль трэць гэтага складаюць пасевы яравога рапсу.